Надоечы мы рассказывали вам гісторыю актывісткі Алены Гнаук. Мясцовыя называюць яе тамтэйшай Нінай Багінскай. У Пружанах яе ведаюць усе. Не так даўно рэжым звінаваціў яе ў абразе прэзідэнта і завёў крымінальную справу. Пакуль не пасадзілі. Мама, поїхав в Одесу. Алена звярнулася да нашых гледачоў з просьбай. У яе працякаў дах, не было ў хаце, у вясковай хаце нават пячы. І неабыякавыя беларусы не кінулі Алену ў бядзе. День добрый, мои дороженькие белорусы, мои дорогие браты и сестры. Вось мы уже тройчы з вами сустракаемся. Ну вось мы прыйшлі зараз до гэтай хаты, дзе ў мяне цякла крыша, ці гэты кроквы. І ліўся дождж на голову до Алены Петровны. Але, бачыце, мы ўжо сёння у нас зашыта дрэвам. Дрэва вельмі дарагое, я б сказала, яно залатое на сённяшні час. Ды вось, каб гэта было прыгожа, трэба яшчэ зашыць яго унізе. Я уже не говорю гэта про верх. Зараз у меня есть своя валюта. Эта валюта, это Алена Петровна пенсия. Я все различиваю пенсией. Ось. Зараз я ж различиваю, меня вылічваюць на штрафы. Так вось, яна и так у меня по меры не вельмі вялікая. 250 рублёў, потому что мне залічылі 10 гадоў працы ў России. Ось. И тому вот такая невялічкая пенсия у мяне. Дык вось, на руки я зараз атрымлю 200 рублёў. Разумееце, не вельмі за іх і разгонішся. Ось. А дрэва, каб зашыць толькі низ, то трэба амаль усю пенсію Алены Петровны аддаць. Это толькі низ. Ну, але нічога. Самае галоўнае, што дождж ужо не капае. Жыць можна. Ну, а што касаецца вокон, так за вокны уже купила пленку, мы прыгожа абаб'ем, і будзе цёпла. Так што не замерзнем у гэты час. Ну, пойдзем далей. Ось, гэта моя другая хацінка, дзе я б, конечно, хацела жыць. Той дом быў як бы гасцявы, а вось тут это ён мне лепей падабаецца, таму што ён вельмі цёплы. Ну, а ўжо ў маіх сталых гадах, конечно, мы ж любім цяпло, як тыя кацяты. Ось. Але ж на вялікі жаль, вось гэта разобрана печка, але ўжо на сённяшні дзень усе кампаненты, якія трэба для гэтай печы, они ўжо ёсць. Моя мара збылася, вось гэты вашай дапамозе я купила гэты бак. Вось гэты бак для вады, ён монтируецца туды ў печ. Вось, і гэты дверцы. Вельмі прыгожыя дверцы. Это моя мара. Калі ўсё скончыцца, рабочы дзень. І вось я прыйшла, села ў крэсла, затапіла гэту печку і гляжу на гэтае вогнішча. Ну вось это моя мара. Нічога не рабіце, а 10 гадзіну тапіце печу і глядзець на вогнішча цераз гэтыя дверцы. Вось гэты такія прыгожыя дверцы. Напэўна, гэтая печ будзе зроблена тады, калі у нас будзе ўжо другая ўлада. За гэты час, што мы з вами не сустракаліся, канешне, прайшлі нейкія такія-сякія змены ў жыцці. Супраць мяне была узбуджана другая крымінальная справа аб знявазе нашего прэзідэнта. Другая справа выплыла з першай справы, калі мяне судзілі за гэтую карагод. Значыць, нашаму прокурору не спадабалася фраза, якую я сказала у момант, калі была апрошвана суддзёю, што 9 чэрвеня уладу захапіў не зусім здаровы псіхічна чалавек. І вось палічылі, што тут вельмі вялікая знявага для нашага прэзідэнта, якая можа скасаваць яго гонар, і таму Алену Петровну трэба засудзіць. Ну, я ўжо вядомая ў Беларусі, як я смяюсь, крымінальны аўтарытэт, рэцыдывістка Алена Петровна Гнаук.
Калі вы хочаце падтрымаць нашых герояў, гэта можна зрабіць як публічна, так і ананімна. З любога пункту свету лістуйце да нас. І памятайце, беларус беларусу, любоў, падтрымка і перамога. Калі мы разам, тады мы Беларусь.